Вітаю змагарных і разумных беларусаў. Раскажу, што па маіх назіраннях беларусы ў замежжы дзеляцца на тры тыпы, прынамсі у Польшчы, якіх я тут паспеў сустрэць. Першае гэта нацыянальна арыентаваныя, пра іх не будзем, яны і так усё ведаюць, ім нічога тлумачыць не трэба. Другая это эканамічная міграцыя, яны маглі прыехаць яшчэ да падзею 2020 году. Яны прыехалі зарабляць грошы і адзінае, што яны могуць ведаць, што ў іх беларускі пашпарт і таксама добра, калі ведаюць, што яшчэ беларусы па нацыянальнасці. І трэці тып гэта беларусы, якія прыехалі па гуманітарных візах, якія пацярпелі, у якіх з'явілася шмат пытанняў да штабістаў і іншых, таму што ім цяжка адаптавацца пад новую краіну, яны беглі, пакідаючы ўсё, там вельмі часта без грошай. Гэтая грамада, яна задае найбольш пытанняў, а што ім рабіць, і задумваецца таксама, а чаму яны апынуліся ў такой сітуацыі, таму што ў самой Беларусі яны былі досыць актыўнымі людзьмі, можна сказаць, такім сярэднім крэатыўным творчым сярэднім класам для Беларусі. І многія з гэтых уцекачоў яны задумваюцца, а што ж з імі такое адбылося. Таму што ў мінулым яны былі, як кажуць, апылённыя светай, а цяпер яны сталі утамлённыя светай і пачынаюць задаваць пытанні, а што з імі такое адбылося па жыцці, але не ведаюць пэўных адказаў, а што рабіць. Тым больш чалавек сутыкаецца з сітуацыяй упершыню ў жыцці. І перш чым расказваць пра тое, што ім рабіць, я ўзгадаю адну такую цікавую гісторыю са свайго жыцця. Гэта быў 18 ці 19 год у Беларусі. Я ішоў па цэнтры Менску, па вуліцы Карла Маркса, і там корэспандэнты тэлеканала «Мир», так званага саюзнага государства, ён фінансуецца са сродкаў бюджэта так званага саюзнага государства, і яны апытвалі мінакоў. Пытанне было такое: как вам безопасность в общественном транспорте города Мінска? Але калі чалавек пачынае адказваць па-беларуску публічна, вось яму захацелася, допустим, то гэта псавала ім карцінку. Я быў першы, хто адказаў ім па-беларуску, пачаў адказваць. Спачатку я просто не скеміў, што за тэлеканал «Мир», потым я ўжо пачаў успамінаць. І это сапсавала ім карцінку. Яны сказалі: ой, беларускі язык, не надо нам. У іх была такая загад ад іхняй рэдакцыі стварыць такую карцінку маскоўскаязычнага такого расійскага правінцыйнага горада. Са сталіцы беларускай стварыць карцінку такога расійскага правінцыйнага гарадка. Але я гэтага ім не даў. Канешне, это не пайшло, рэдакцыя не прапусціла. Але я пайшоў і задумаўся, а што я зрабіў не так. І я падумаў, што мне ўсё ж такі трэба было дастаць смартфон, пачаць запісваць, апытаць журналіста, скажем так, народная журналістыка, і пытаць яўна ў іх, чым яны займаюцца, і задаваць гэтыя незручныя пытанні. То бок напрамую папросту і спытаць: а навошта вы з беларускай сталіцы і для каго, па чыім заказе лепіце такую карцінку расійскага правінцыйнага горада? І потым кудысьці гэта апрылюдніць. Я не з'яўляўся там нейкім папулярным блогерам. Я ўжо тады ведаў, што за розныя рэчы могуць закрыць, і таму паводзіў сябе адпаведна асцярожна. Это яшчэ было да 2020 года. Пры так званай, як кажуць, ДМСМІ, пры так званай лібералізацыі ў двухкосці. І вось я задумаўся над гэтай падзеяй у сваім жыцці і знайшоў для сабе рэцэпт, а што рабіць. Дык вось, вернемся да гэтых утамлённых светай. Можна жартаваць, але насамрэч людзі пацярпелі, у іх сур'ёзныя пытанні да штабістаў, пытанняў усё больш. І яны самі хочуць задаваць пытанні штабістам, але не ведаюць, як гэта рабіць. А таму я прапаную усім беларусам замежжа, у той краіне, у якой вы знаходзіцеся, прыходзіць на розныя мерапрыемствы гэтай падстаўной публікі, даставаць смартфон, задаваць ім незручныя пытанні і, адпаведна, запісваць тое, што яны адказваюць. Пытаць іх: навошта вы
заклікаеце да санкцый супраць Беларусі? Навошта вы валіце беларускую эканоміку? Навошта вы заклікаеце адключаць Беларусь ад сістэмы SWIFT, каб адрэзаць Беларусь ад святовай эканомікі? Навошта вы гэта робіце? Іхнія адказы дасылаць розным блогерам, напрыклад, у першую чаргу менавіта онлайн, альбо там іншым, якія вам падабаюцца, тым, якія спрабуюць данесці праўду да беларусаў. Я думаю, што у многіх беларусаў, якія разважаюць цвяроза, у разумных беларусаў, ёсць многа пытанняў, і таму задавайце ўсе гэтыя пытанні гэтай публіцы. Па сваіх уражаннях я магу сказаць, што іх гэта напружвае, яны вельмі хвалююцца, і калі у беларускім моладзевым хабе мы з Сергеем Каваленкам пачалі апытваць розных таварышаў пра санкцыі супраць Беларусі, і таго ж Нексту я спытаў, чым ён думаў, калі падстаўляў людзей, бачна, што яны вельмі спалоханы, іх вельмі бянтэжыць, іх вельмі турбуе, што беларусы за мяжою маюць да іх сур'ёзныя прэтэнзіі, і што гэтыя прэтэнзіі будуць нарастаць. І па рэакцыі людзей у каментах я бачу, што беларусы станоўча ацэньваюць такія акцыі, а вось штабісты называюць гэта правакацыя. Это знаёмая рыторыка, гэта ўжо не будзем наступаць на адны і ты ж граблі два разы, але сярод штабістаў паніка адчуваецца. І менавіта таму яны пачнуць ад беларусаў хавацца. Канешне, ніхто іх абараняць не будзе насамрэч, а таксама яны ўжо пачынаюць там то канферэнцыі згортваць, то яшчэ штосьці, то бок становяцца ў вельмі нязручныя позы, скажам так. І я думаю, што вельмі многа беларусаў думаюць таксама, як і мы, і калі яны пачнуць не сядзець ціха, а прад'яўляць прэтэнзіі, задаваць пытанні, то ўсе гэтыя расійскія штабы яны пачнуць адвальвацца ад беларускай грамады ў замежжы. Таксама хацеў бы падвесці вынікі года, таму што рэакцыя гэтых штабоў яна пераклікаецца ўвогуле з тым, што адбываецца ў асяроддзі беларусаў. Беларусы думалі, што можа быць атрымаецца ціха адсядзецца, але гэта не ёсць праўдай. Становішча эканомікі ўсё горшае. Многія беларусы выязджаюць і па эканамічных прычынах, і па палітычных прычынах, па розных прычынах. Таксама мы ведаем, што сітуацыя ў нашым рэгіёне досыць складаная, таму што Украіна хоць і цяжкімі крокамі, але ідзе да дэмакратыі. Украінцы — это вольны еўрапейскі народ. Але ёсць тыя, каму дэмакратыі не падабаюцца ў Расіі, і ёсць сур'ёзная верагоднасць вайны Расіі супраць Украіны. І паколькі Беларусь не па сваёй волі з'яўляецца саюзнікам Расіі, то, адпаведна, Беларусь могуць выставіць агрэсарам у гэтай вайне супраць вольных народаў Еўропы. А вайна супраць вольных народаў Еўропы з'яўляецца бруднай справай. І нягодна быць на баку агрэсара. А таму я заклікаю беларусаў задумацца пра сваю годнасць. Годнасць у тым, каб быць там, дзе вольныя людзі. Быць разам з вольнымі людзьмі і вольнымі народамі Еўропы. Вось я зычу, каб у наступным годзе беларусы адказалі сабе на гэта пытанне, каб гэта быў год годнасці. Таму што ў лютым чакаюцца трывожныя падзеі, і беларусам трэба зрабіць свой выбар і паказаць, што мы годныя, што мы не хочам быць нягоднікамі, што мы годныя быць з вольнымі народамі Еўропы. І калі нягоднікі заклікаюць удзельнічаць у чымсьці такім нягодным, то я зычу беларусам таго, каб яны ў гэтым не ўдзельнічалі. Час нягоднікаў прайшоў, надыдзе і час годнасці. Вось гэтага я зычу беларусам у наступным годзе. З Новым годам вас усіх!